Геймерки і геймери, вітаю на каналі. У нас третій епізод пригод Рича. Ось, по бітрейту, мені здається, все стало нормальово, тому буду заховувати як є. Там помір файлу так конський. Тому більше не можу поставити, пробачте. Сердечно запрошуємо у наше стіпле житло Рич. Гучить неподобно на лепший готель. А я жартую, чувак, гэта самае бяспечнае месца на гэты бок сцяны. Гэты. І лепшага прытылку ты тут не знойдзеш. Добра, хопіць сентыментальныя лухты. Пастаўлю машыну ў гараж. Не барацца далі часу. Куды мне ісці цяпер? Сустрэнемся ў бары, ідзі ў галоўны будынак і падымайся па лесвіцы. Пазнаёмлю цябе з некаторымі людзьмі. Добра, дамовіліся, чал. Якае яно жыццё па гэты бок ад сцяны? Пакажыце нам, пакажыце. Аддаліце крыху камеру. Ну, это ўсё. Мы скончылі частку... пасля кожнай часткі будзе это, можа, трэба было ў серыі па часткам дзеліць. Типа ў пролог скончыць серыю. Першая частка атрымалась скончыць серыю. Ну, тады давайте будзем праходзіць зараз другую частку цалкам. Ніколі не ведаеш. Ну вось, всякія людзі. Вітаем, новенькія. Матрыярха можна знайсці ў галоўным будынку, і яна дапаможа. Ніякай карысці з гэтай галеры. Дай пагляжу. Што гэта за прылады? Некая быццам бы зоркі назіраць. Гаўна кавалак, вось што. Я думаю, пагляжу сёння птушанят. Птушанят? Ну, на тых феніксскіх свалачэй, што патрулююць сцяну, га. Нават ім трэба есці, спаць і сраць. Калі я змогу разрахаваць, калі ў іх перазменкі, я змогу праслізнуць. Фенікс-Сіці ніколі не быў так блізка. Адна толькі маленькая праблемка. Лінза падрапаная, я ні чорта не бачу. Прапаную яе замяніць. Выдатная парада. Зараз палетафлефаную ў бліжэйшы цэнтр абслугоўвання оптыкі і замоўлю новую. Ой, пачакай. Тут такога няма, разумнік. Але ёсць адна дзівачка ў зале аўтамата ў вестыбулі вакзала. Яна заўсёды носіць пры сабе бінокль. Я аднойчы спрабаваў у яе купіць, але яна толькі марматала нешта пра сяброў ды рэкорды. Можа, ты сходзіш ды забярэш бінокль? Прынясі яго, і я вазьму цябе ў свой горад, з сабой у горад. Як я маю гэта зрабіць? Не ведаю, мне ўсё роўна, магчыма вернуцца не можа быць занадта... Магчымасць вярнуцца не можа быць занадта дарагой. Як скончыш, прыходзь да мяне па платформам, паспрабую сфокусаваць трубу на сцяне. Чакайце. Так, это куды далей ісці? Давайте паглядзім, што тут яшчэ. Вось нешта адсканаваць можна. Так, некая дзіўная лічылка. Раз, два, тры, стары тарміць цябе засёк. 3-4 на кавалачкі пасёк. 5-6 твоей матулі не пытаў. 7-8 пасмажаў і на стол падаў. 9-10 дзядзьку Бену смачна есці. Клас, пераклалеша. Так, это у нас якраз таки станцыя, дзе гэтая дзяўчына з біноклем. Мае карткі, дзе мае прадуктовыя карткі? Трэба ў гэтым месяцы уладкавацца на ўтыль, ад шахт мяне нудзіць. Так, нешта яшчэ засканаваць. Дзённік бракоўнага. Так, абвалілася яшчэ адна шахта. Абмарозіў, як на ліха кавалак рукі, пакуль спрабаваў выцягнуць адтуль хлопцаў. Лекар сказаў мне весці дзённік, каб трываць. Але як я буду пісаць левай? Глупства.
Не так все і дрэнна. Пратэза няма, таму давядзецца займацца зборам металалома. Усё адно лепш, чым сядзець, склаўшы рукі, як непрыдатны сярун. Шчыра кажучы, лекар выдатна спрацаваў, і калі б не Вероніка, мне б не хапала не толькі перадплечча. Дзяўчына проста чудадзейка. Ніводная медсястра ніколі столькі пра мяне не дбала, нават у ваенным шпіталі за сцяной. Спадзяюся, яна не памрэ ад працы. Яна яшчэ такая маладая. Раней шукаў радовішчы руды ў шахце. Цяпер перавучыўся знаходзіць скарбы ў смецці. Сарожае вока на бліскучыя рэчы мяне не падводзіць. Прыемна ведаць, што я ўсё яшчэ здольны спраўляцца з тым, што падкідвае мне жыццё. Адкапаў цэлую партыю добрай тканіны, нават не распакованую, прабачце. Ну і латрухі жывуць па той бок сцяны. Гэта ж якім трэба быць раздураным, каб такое выкінуць. Аднясу Вероніцы. Дзяўчына модніца. Мо пашые сабе пару сукенак. Стары Боб Клівер дабрыні не забываем. Ой-ой-ой, канешне. Урадам кіруе ліхі кампутер, я ведаю дакладна. Это ж такая рэч. Стары білетны аўтамат, больш не працуе. А шпіталь. Так, нешта мы ўжо задалёка адышлі. Давай тады сходзім у гэты гатэль нейкі. Там, дзе быў іншы ўваход. Вайб, канешне. Мурал нават. Сюды давай. Ажно вочы разбягаюцца. Куды ісці, што рабіць? Ніс, уверх. У старым горадзе таксама бяспечнага траса. Ні ў якім разе я не з'еду з вакзала. Так, это конец. Карама нейкай электронікі. Так, тут шасце. Якае добрае барахло. Новы трек. Слухайце, патлумачце мне як. У мяне мурашкі ад гэтай недапешанай з гульнявай залы. Так, крыжыкі, нолікі, тут хтосьці гуляў. Вось яна. Прывітанне, я Сьюзан. Хочаш са мной пасябраваць? Давай. Прывітанне. Я ведаю, што у цябе ёсць бінокль. Ён мне патрэбны, калі ласка. Не, я даю штосьці толькі сваім найлепшым сябрам, а ты нават не сябр. Якія патрабаванні да атрымання статусу сябра? Ты, дзядзюшка, дзіўна размаўляеш. Я рыж, я не хочу тебе палохаць, я просто не найлепшы суразмоўца. Я таксама, мама кажа, мне патрэбныя сябры, але са мной ніхто не размаўляе. Але ж мы размаўляем, значыць, цяпер мы сябры. Хочаш пагуляць у аўтаматы? Я ніколі не гуляў у аўтаматы, не ведаю. Не гуляў у аўтаматы? Сумна. Можаш пагуляць зараз. У мяне тут шмат гульняў. Здаецца, што ўсе яны зламаныя. Тэмпест раззлаваўся і паразбіваў мае аўтаматы, калі я пабіла ягоны рэкорд. Болей мы не сябры. Але я магу іх адрамантаваць. Вось гэты яму патрэбны выпрамнік. Як у білетным аўтамаце. Але мама мне кажа, нельга хадзіць адной. Але ты дарослы, то бок можаш яго пашукаць, правда?
Думаю, я магу гэта зрабіць. Круто, я пачакаю тут, сябра. А я бачыла. А што пра маму скажаш? Дзе твая мама? Мама працуе ў шахтах, як звычайна. Яна вельмі занятая. Я хацела працаваць з ёй, але яна сказала, што дзецям нельга ў шахту. А дзе твоя мама? Моя мама? У меня не мама, мамы. У меня есть ворон. У тебя есть тато, круто. Вось бы у мяне быў тата, каб мы з ім разам гулялі. Що за про бінокль яшчэ? Можна взяць твой бінокль? Ты мой сябра, але пакуль не найлепшы. Перанясі мне выпрамнік і тады падумаем. Так, ну мы бачылі, дзе ён ёсць. Гэта непрацоўны аўтамат. І яшчэ бы дзесьці тут можна было трэкаць таскі. Так. Давай гару. І... Ой, што там засканаваць? Нараджэнне карпорацыі Фенікс. Інфазводка США. Нягледзячы на гады грамадскіх сумневаў і недаверу да ФСЗФ, наша арганізацыя працягвае нястомна працаваць на карысць звычайных амерыканцаў. Некаторыя палітыкі і грамадскія дзеячы аспрэчваюць нашыя метады, але мы працягваем кіравацца толькі нашай патрыятычнай любоўю і клопатам пра нашу вялікую краіну. Нягледзячы на шматлікія перашкоды, мы пераадолелі наступствы катастрофы 1945 года. Мы падтрымалі нашых салдат падчас крызісу 1962 года. Мы працягваем захоўваць і ўмацоўваць здароўе ўсёй нацыі. Сёння гісторыя расставіла ўсё на свае месцы. Тыя, хто аддаваў перавагу асабістым амбіцыям, а не інтарэсам сваёй краіны, засталіся ў мінулым. ФСЗФ з гонарам паведамляе, што ўрад США аказаў вялікі давер нашай карпорацыі і ухваліў рэарганізацыю ФСЗФ. Ад цяпер мы карпорацыя Фенікс. Карпаратыўны падыход дазволіць нам аб'яднаць асобныя галіны. Не толькі медыцынскую, навуковую, у агульнай перспектыве, каб мы маглі дасягнуць яшчэ большага прагрэсу і росквіту. Далучайцеся да карпорацыі Фенікс сёння дзеля нашай лепшай будучыні. Уэнді Макмілан, прэс-сакратар карпорацыі Фенікс. Так, туды нельга. Даецца вось гэта выхад. Так, а потом он был слева. Здаецца, ці не? Так, вось ён. Так, гэта білетны, але я не ведаю, як выглядае выпрымальнік. Сьюзан будзе ведаць, нам трэба прынесці ўсё гэта да яе. Так, ну мы взяли нейкія кампаненты, так? Карасей, окей. Зараз будзем бегаць туды-сюды. Такс. Сьюзан, гэта ж так клікалі гэтую дзяўчынку. Я памыляюся. Вось некаторыя ўсё-такі сцэны вось ёсць у паміж загрузка. Не паўсюль 100% кінематограф. Так сказаць. Прабач, не ведаю, што такое выпрымальнік. Вось усё, што мне ўдалося знайсці. Ого, столькі ўсяго. Цяпер я магу адрамантаваць больш гульняў. Усе гульні? Пачакай секундачку. Так, яна пашла нешта рабіць. Раз. Штось там уключила некую змейку. Спрацавала. Мае гульнявыя аўтаматы ажылі.
Рыч, ты афіцыйна мой лепшы сябар. І як мой лепшы сябар, ты можаш гуляць колькі заўгодна. Добра, а што наконт біноклем? Наступным разам я адрамантую іншы аўтамат, а зараз можаш паспрабаваць пабіць рэкорд. Так, а бінокль? Я табе дапамог. Можа цяпер дапагчыць мне патрэбен твой бінокль. Мама не дазваляе яго нікому даваць. Яна баіцца, каб хто незграбны не зламаў. Але калі ты пераб'еш мой рэкорд і пакажаш, які ты добры, то я ўпэўнена, што яна не будзе супраць. Даецца, табе падабаюцца аўтаматы. Таму што яны цудоўныя, я магу столькі пра іх расказваць. Але мама мне казала, што людзі не любяць гаварыць пра аўтаматы. Чаму? Можа, ім даспадобы дарослыя рэчы, накшталт выпіць ці паныць? А я не дарослая. Таму часцей за ўсё я тут, у гульнявай зоне. Ну, окей, прабачымся, мой лепшы сябар, прыходзь гуляць, калі захочаш. Давайце паспрабуем. Я не веру, што... Так, як гуляць? Гарадскія вуліцы кіруйце Фенікс мабілем з дапамогай вось гэтага. Збірайце дзёрзкіх донараў з вуліцы, пакуль не запавольніце Фенікс мабіль. Перамяшчайце органы ад донараў да кліентаў. Убер. Это не ежа, а убер-донар. Окей. А вось знайшлі некага? 100. Блин, меня... Ой. Менавіта левый стик у меня крыху дрэнна працуе. Все? И что? Я кажу, у меня левый стик. Яшчэ некую штуку. Ну так мы, конечно, рекорд не побьем. Вось тут, напэўна, на жорсткім узроўні жорстка. Не оптимально. Да. Все, шпиталь. Так, серце. Рекорд колькі? Так, давайте яшчэ раз. Мне трэба сабраць 3 донара. Можа, все-таки можна інший стіком. Так, 2 донара ёсць, яшчэ один застаўся. 3, окей. Так, можна вось гэтым яшчэ, з гэтым, я думаю, лепш пойдзе. Так, цяпер наступны.
Такс. Одна з 4. Ай. Такс. Так. У нас аж 200. Или что? Все, гейм овер. А треба 5000. А я просто не ведаю нават як палепшыць. Не казаць, каб я неяк вельмі дрэнна праходзіла. Наколькі хутка трэба, каб 5000 было? Потеем, потеем. Так. Давай. Так, до шпиталя. Две 500, ну это прям складано. Давай 900. 3800. 3800 уже близко. Близко. Але і часу у нас просто не холери. Где ты, человек? Ай. 5000 яшчэ. Просто 5300. Все, я побила рекорд. Гэта гульня прымітыўная, але займальная. Трэба сказаць Сьюзан, што я пабіў рэкорд. Хані бінокль малая. Ты гэта зарабіў, лепшы сябар. Прыходзь наступным разам, цябе чакаюць новыя гульні і ўзнагароды. Так, павялічная эфектыўнасць медычных стымулятараў. Так, бінокль. Я пабіў твой рэкорд, ці дастаткова я лепшы сябар, каб узяць твой бінокль. Нават больш, ты цяпер мой супер экстра мега гіпер лепшы сябар. Вось, толькі не зламай, калі ласачка. Мне трэба ісці, пабачымся, лепшы сябар, прыходзь гуляць, калі захочаш. Так, ну пашлі к таму шопіком з трубой. Мне здаецца, я зараз па некаму неасноўнаваму квесту іду. Так, мне трэба выйсці з гэтай камароўцы некай.
Так, і ён быў наадварот у правы бок. Як это ўсё адмалёвана, як яно выглядае файна. Наверх? Шо? Не, чакайце, чакайце. А дзе дзеўся гэты дзед? Що сюди можна зайсці? Та і ёсць, куди нам попасти, може, треба було. Занадто молодий для оборончого отряда. Да што я не разумеюць? Тэмпесту было 16, калі ён долучыўся. Чаму я не магу? Так, сканаваць. Улётка раённую вежу. Бах! Чуеце? Я нас не перакінула. Даруй, браце, лекі толькі па рэцэпце. Вероніка нічога табе не дасць. Без прызначэння лекара. Занадта шмат людзей, ворон. Нам трэба прыйсці пазней. Куды тут можна ісці далей? Чортаў дзед зноў зачыніўся ў майстэрні. Спадзяюся, ён хутка захоча есці, бо нага мне ўжо патрэбна. Гэты чалавек у дрэнным настроі. Не варта... Нам варта вярнуцца пазней, ворон. Так, окей. Тут у нас, значыцца, Вероніка. Дзе дзед з трубой дзеўся, я не разумею. Мои картки. Не, ну... Не было яго тут. У свеце, здаецца, хапае добрых людзей, нават калі ў іх ёсць пачвары, ха-ха. Ну, окей, ладно, раз мы уже сюда пришли, шукаем потом. Толькі не регулятор. Давай поразмаўляем. Штосьці не так? Не тое слово, холера. Я доглядаю клятую машину больше, чем своих пациентов. Я доктор, а не чортов инженер. Я трохи разбираюся в машинах, мабыць, я могу дапамагчы. Ад рукі дапамогі я б не адмовіўся. Ці ад нагі, сэрца, ці печень таксама падышлі б. Што ты маеш на увазе? Просто жартую. Я ведаю, як яе наладзіць. Патрэбны толькі вакуумны рэгулятор. Такі ёсць у ёё, але я не магу пакінуць пацыентаў, абодва ў надта цяжкім стане. Можа, сходзіш да яё і прынясеш мне рэгулятор? Да, окей, можна. Ты тут адзін доктар? Адзін дастаткова ўпарты, каб гэта трываць. Ёсць яшчэ Вероніка, моя галоўная медсестра. Працуе больш за мяне, імкнецца тварыць цуды. Сёння яе выходны, а значыць, яна раздае таблеткі на старой пошце. Ні хвіліны спакою. Цяжкая праца ў лазарэце. А сам падумай, мы змагаемся са смерцю голымі рукамі і аспірынам. Хтосьці прыходзіць і выходзіць, некаторыя вяртаюцца, але большасць не надта доўга дыхае. Мне застаецца толькі сачыць, каб яны не пакутвалі, суцішаць іх боль. Не трэба ісці. Яшчэ як трэба, давай хутчэй прынясі мне гэта чортаў рэгулятар. Які ёё? Всё ў парадку. Больш ужо не баліць. Так, старая брошюра Феніксу. Про всякие хваробы. Такс. Ну, тут мы, здаецца, все паглядзелі. Потім зноў шукаць гэтага нейкую ёё шукаць і дзеда з трубой. Может, все-таки по лестнице было трэба вверх?
Я только не памятаю, што ён быў на вось звонку, тыпу, на вуліцы. Там новенькі. Можа, тут дзесьці быў. Так, не, все-таки тут, это тут, где нас... А, так вось ты тут уже постав. Что выкрасить можно? Термін службы гэтага генератора давно скончыўся, і можа спыніцца ў любы момант. Вось, давай паразмаўляем. Уже збег просто, таму я не магла іх знайсці. Паглядзі толькі, які прыгажун, сур'ёзны рыштунак, да яшчэ васковая мадэль. І як гэта толькі трапіла ёй у рукі? Да няхай, добра, я памятаю лінзу, а ты завядзі генератор. Я павінен пацвердзіць, што святло, якое адлюстроўваецца ад панелю, можа выклікаць моцныя апёк сетчаткі. Я што, прасіў лекцыю мне прачытаць? Заткніся і ўключы гэта сраны генератор. Зараз я як яго ўключу, як ён выбухне. Мы яго ўключылі, як думаеш, мы зможам прыскорыць, праскочыць паўз патрулі, Ворон? Ну і што ты там бачыш? Працуе, халера. Генетычны профіль, палепшанае здароўе. Так, давай паглядзім. Патрульныя ля брамы, патрульныя на сцяне. Пайду ў заклад, яны там пацеюць як свінні пад гэтымі чортавымі сонечнымі панелямі. Асцярожна, не глядзі на... я слеп, халера! Гэта апёк сетчаткі ў залежнасці... это рэч ужо. Гэта апёк сетчаткі ў залежнасці ад працягласці удзення, зрок можа вярнуцца. Можа вярнуцца, ха! Мне абяцалі, што я змагу вярнуцца дадому, калі я аддаў гэтым выблеткам вока. Дазволь правесці цябе да вакзала. Мы можам знайсці кагосьці, хто дапаможа. Адчапіся ад мяне, мне проста трэба праміргнуцца. Проста трэба міргаць дастаткова хутка. Так, а так... мы скончылі квест Давіда? Дакладна з табой нельга. Проста трэба праміргацца, а ўсяму больш не можам нічога зрабіць. Такая, окей, а дзе можна паглядзець якія-небудзь нашы, не ведаю, квесты? Мы сапраўды мусім іх проста помніць, навучанне, нататнік. Зайдзіце ў бар. А вот, наступны пункт прызначэння — бар будынку вакзала. Там ёсць некалькі чалавек, якія могуць дапамагчы нам вярнуцца ў Фенікс-Сіці. І вазьміце запчастку. Лекару патрэбна дапамога ў рамонце. Майстэрня Йо-Йо. Што ж, у нас опять 30-хвілінная серія. Вось, я думаю, ўжо будзем гэтыя два квесціка ў наступным эпізодзе выконваць. Вам дзякую вялікі за прагляд, за падтрымку і да сустрэчы ў 4-м эпізодзе.